ёсць асобная такая катэгорыя, якую вылучаюць гэта камяні, якія звязаны з паданнямі пра скамянелага чалавека. Это асобны чалавек ці група людзей, напрыклад, скамянелае вяселле. Можна ўзгадаць такі камень, вёска Старыя Фалічы, Старадарожскі раён, адкапалі ў кар'еры вялікі камень і там амаль адразу склаўся культ яго шанавання. Ён лічыцца цудадзейным, да яго прыязджаюць, там ахвяраванні, гэта все можна пабачыць. Першы прыклад у нашай гісторыі сучаснай, калі атрымалася адшукаць вось гэтыя святыя камяні, якія былі знішчаныя, ці схаваныя ў савецкі час. Добрый дзень, шановное гаспадарства. З вами падкаст «Так склалася гістарычна» і я, Дзягіль Ганна. Рада вас вітаць. Сёння зноў чарговы раз, не чарговы, можа быць, тэмы некаторыя больш цікавыя, некаму менш цікавыя, але мне тэмы ўсе цікавыя, і сёння у нас чарговая, супер цікавая тэма, супер цікавая размова з суперцікавым госцем. Гэты выпуск створаны пры падтрымцы онлайн-гіпермаркета 21 век бай. У сярэдзіне будзе наша сумесная рубрыка, дзе я буду распавядаць розныя цікавосткі. Я нагадваю, што вы можете скарыстацца промакодам Дзягіль21 на зніжку 3-5% на усе тавары каталогу, акрамя і так акцыйных і некаторых выключэнняў, альбо кодавым словам «Фран-Дзягіль» на 50% зніжку на дастаўку, калі ваша замова ад 500 рублёў. Усе падрабязнасці ў апісанні і ў сярэдзіне не пераключаць сумесную рубрыку, там будзе нешта цікавае. А сёння у нас у гасцях кандыдат гістарычных навук, даследчык беларускай міфалогіі, даследчык беларускай народнай культуры, гісторык Зміцер Скварчэўскі. Вітаю! Прывітанне ўсім. Рада вас вітаць у студыі. Мы з вами рэдка сустракаемся, але калі вы раптам прапусцілі ранейшыя выпускі са Зміцерам, у апісанні будуць спасылкі. Я вельмі рэкамендую вам паслухаць, там вельмі цікавыя выпускі. А сёння мы будзем гаварыць пра такую цікавую тэму, якая спалучае і міфалогію, і гісторыю, і сучаснасць. Сёння мы будзем гаворыць пра нейкія такія цікавыя аб'екты сакральныя, якія ёсць у нас у Беларусі. Пра што мы будзем гаварыць? Я думаю, мы з вами сёння пагаворым пра святыя камяні. О, как! Ну, здавалася, якія могуць быць святыя камяні? У нас ужо тут хрысціянства даўным-даўно. Хіба захаваліся нейкія святыя камяні ў нас? Безумоўна, святыя камяні ў нас захаваліся і дастаткова багата. Калі так даверацца маім калегам, даследчыкам, якія рабілі прыкладныя падлікі, то мы можам гаварыць, што сёння вядома 500 святых камянёў. Конечно, мы гаворым пра ўсю сукупнасць, гэта тыя, якія вядома, але, допустим, не захаваліся да сённяшняга дня. Гэта ўся сукупнасць. То бок, гэта немалая лічба. І нягледзячы на тое, што, канешне, даўно краіна хрысціянскай культуры не замінаюць. Хаця, канешне, вядомы розныя выпадкі, у тым ліку і канфліктныя, усялякае было ў нашай гісторыі, але, тым не менш, так, шанаванне святых камянёў захавалася да нашых дзён. А гэта нейкая такая унікальная для Беларусі шанаванне, ці сустракаюцца у іншых рэгіёнах, суседніх, несуседніх шанавання камянёў? Канешне, Беларусь тут не з'яўляецца нейкім такім унікальным выпадкам, выключэннем, бо святыя камяні, шанаванне з тых камянёў гэта дастаткова такая пашыраная з'ява ў культурах многіх народаў, еўрапейскіх і нееўрапейскіх. І гэта пэўнай ступені такі адзін з універсальных культаў народаў свету, але зразумела, што ў розных культурах гэтая традыцыя, яна выяўляецца па-рознаму. І там, калі мы будзем гаворыць пра краіны суседнія, ты ж Літва, Латвія, Расія, Польша, Украіна, у ўсіх гэтых краінах ёсць таксама свае шанаваныя камяні. Дзесьці мы можам гаварыць пра тое, што ў нас ёсць, скажам так, агульныя арэалы, асабліва калі мы гаворым пра Літву, Латвію, там ось тыя ж арэалы камянёў краўцоў, шаўцоў, чортавы камяні. Фактычна гэта адзін культурны арэал. Традыцыя вельмі блізкая, што ў Літве, што ў Латвіі, што ў Беларусі. Ёсць зноў-такі свае некаторыя спецыфічныя рысы, але ўсё ж такі яны дастаткова блізкія паміж сабой. Таму мы гаворым хутчэй не пра нейкія такія унікальныя адметнасці, мы гаворым пра хутчэй такія этнакультурныя, гістарычныя, рэгіянальныя адметнасці ў шанаванні тых ці іншых відаў святых камянёў, бо іх таксама дастаткова многа. Больш за тое, нават у межах Беларусі мы можам прасачыць пэўныя адрозненні. Зноў-такі рэгіянальныя. Тыя ж, што я згадваў, камяні
там краўцы, шаўцы, гэта як бы для тых, хто не ведае, патлумачу, гэта камяні святыя, шанаваныя, пра якія існуюць паданні пра тое, што камень ці нейкая істота звышнатуральная, якая жыве ў гэтым валуне, шые вопратку, адзенне ці абутак. Вось яны вядомы ў межах пэўнага рэгіёна, гэта там, скажем так, можам акрэсліць як поўнач Мінскай вобласці, гэта часткова Падзвінне, але, напрыклад, там заходнім Палесе такіх камянёў няма. Ну і як бы некаторыя іншыя камені таксама мае такія вось цікавыя рэгіянальныя прывязкі. А якія яшчэ ёсць тыпы гэтых святых камянёў? Краўцы, шаўцы, гэта паводле паданню, умоўна кажучы, паводле таго, чым надзяляюць гэтых камня. А якія яшчэ ёсць тыпы? Ёсць розныя падыходы да класіфікацыі святых камянёў, якія ўлічваюць разнастайныя аспекты. Гэта, канешне, напрыклад, сюжэты паданняў, якія звязаны з ім, ці, напрыклад, па характары тых абрадавых дзеянняў, якія выконваліся і звязаны з гэтымі камянямі. Калі мы гаворым пра самыя, канешне, такія папулярныя, у нас звычайна так вылучаюцца гэта камяні-следавікі, гэта камяні, якія маюць выявы стапы ці далоні чалавека альбо той ці іншай жывёлы. Вось іх называюць следавікамі. Гэта тыя ж камяні, як я ўжо гаварыў, гэта камяні, якія падзяляюцца па тыпах падання. Ось камяні краўцы, камяні шаўцы, чортавы камяні. Ёсць асобная такая катэгорыя, якую вылучаюць, гэта камяні, якія звязаны з паданнямі пра скамянелага чалавека. Это асобны чалавек ці група людзей, напрыклад, скамянелае вяселле. Вось, як бы такія. Ёсць зноў жа камяні, якія звязаны з святкаваннямі тых ці іншых каляндарных абрадавых святаў. Як бы ёсць звесткі, што там калі некаторых камянёў, напрыклад, святкавалі купалле, ці святкавалі там нейкія іншыя святы. Хаця бывае так, што зноў жа адзін камень можа спалучаць такія розныя катэгорыі. Ёсць камяні з штучнымі паглыбленнямі. Вось, напрыклад, такія ямкавыя камяні, так званыя, гэта з невялікімі ямкамі. Іх можа быць ад адной да дзясяткаў. Гэтыя камяні сучасныя даследчыкі ўжо дастаткова упэўнена адносяць да традыцый бронзавага веку, ранняга жалезнага веку. Вось ёсць камяні, напрыклад, таксама такая асобная рэгіянальная катэгорыя апрацаваных камянёў цыліндрычнай формы з чашападобным паглыбленнем пасярэдзіне. Гэта такія ахвярнікі старалітоўскага, балцкага тыпу, якія зноў жа прывязаныя канкрэтна да рэгіёнаў, дзе гэтае насельніцтва ў сярэднявеччы пражывала. Таму багата розных відаў, усяго ў нас хапае, з гэтым усім можна доўга разбірацца. Мне вось два пытанні. Вы ўжо упомянулі, што розныя там па тыпах паднашэння ёсць камяні. А ці можна выдзеліць вось тыпы пакланення гэтым камяням? То бок іх месца ў гісторыі культуры беларусаў. Якія ёсць месцы гэтых камянёў, скажем так? Я, можа быць, гэтае пытанне трошкі бы перавярнуў па-іншаму і паглядзеў бы з іншага боку. Увогуле, калі мы гаворым пра святыя камяні ў цэлым, як з'яву культурную, то у традыцыйным грамадстве і, ў прынцыпе, гэта захоўваецца да нашых дзён, можна вылучыць такія асноўныя функцыі, якія характэрныя для вось гэтых шанаваных камянёў. Першая функцыя, гэта, канешне, гэта функцыя сакральная. Камяні з'яўляюцца лакальнай мясцовай святыняй, вось вакол якога у даўнія часы, нават да сённяшняга дня, разгортваюцца якраз такі вось сакральная традыцыя, календарна-абрадавыя звычаі, абрадавыя звычаі ў шырокім сэнсе. І акрамя зноў-такі календарна-абрадавых нейкіх такіх дзеянняў, да камянёў людзі ходзяць па прыватных патрэбах, напрыклад, з мэтай лекавання, гэта вось зноў жа такое народна-медыцынскія практыкі, звязаныя з камянямі, ці ў нейкіх іншых прыватных выпадках. Ёсць, зноў жа, мы ведаем гістарычныя сведчанні, сучасныя, як да камянёў прыходзяць з пэўнымі разнастайнымі патрэбамі пра здароўе, пра дабрабыт, пра ўдалы шлюб, што вяселлі адбываліся таксама каля камянёў. Гэта ўсё захоўваецца. То бок, вось першая функцыя, гэта як сакральны цэнтр мясцовай грамады. Другая значная функцыя, гэта тое, што камяні яны выступалі у традыцыйным грамадстве такі пэўны інфармацыйны, скажем так, сродак. Бо з камянямі сакральнымі звязаны пласт значных паданняў лакальнай гісторыі, як у такім
касмаганічным міфалагічным, да, вось кантэксце, калі вось ёсць шэраг камянёў, пра якія звязаны паданні там з стварэннем свету, ну умоўна, да, там з тымі часамі, калі Бог хадзіў па зямлі, да, ну, гэта на пачатку свету, ці наадварот там з нейкімі гістарычнымі падзеямі, там міфалагізаванымі, зразумела, там, напрыклад, пра нашэсце татары, французы, шведы і гэтак далей. Ну, то бок у гэтым сэнсе вось гэтыя святыя камяні, традыцыя з імі звязаны, яна рэпрэзентуе якраз узровень лакальнай гісторыі, вуснай гісторыі. І людзі такім чынам праз гэтую сакральную традыцыю звязаную з валунамі, яны перадавалі, успрымалі якраз сваю ўласную вось мікрагісторыю. Ну і адпаведна успрымалі гісторыю ўжо і ў шырокім кантэксце, да, бо гэтыя лакальныя падзеі звязаны з больш шырокімі. І акрамя таго, гэтыя святыя камяні зноў-такі яны выступалі цікавым маркерам, які дазваляў зразумець, хто свой, хто чужы. Свае ведалі пра гэтыя камяні, да, дзе яны знаходзяцца, назва гэтага урочышча, які чужынец ніяк не можа ведаць. Так? І зноў-такі гэта таксама выступала такім пэўным сімвалам і сродкам кансалідацыі мясцовай грамады. Да? Што ты ведаеш, ага, гэта свой чалавек, значыць, все тут у парадку. Ну, гэта калі мы гаворым пра вось сітуацыю менавіта ў традыцыйным грамадстве. Таму, ведаеце, тут зноў жа складана вось так і сказаць, што вось гэтыя камяні там, скажем так, далучаліся, да, былі інтэграваныя ў традыцыю тут купальскую, тут там, не ведаю, там святкаванне там новага ўраджаю. Не, многія камяні адначасова былі тым і тым і тым і тым. І нават ёсць цікавыя зноў жа выпадкі, калі адзін валун можа ўтрымліваць розныя трошкі паданні, якія дазваляюць гэты камень як бы па-рознаму класіфікаваць. Ну, гэта зноў жа гэта хутчэй такія гульні розуму навукоўцаў, даследчыкаў. Для чалавека вось традыцыйнай грамады, да, вось які жыве там у гэтай мясцовасці, дзе гэты камень, ён проста свой святы камень, як бы ніхто так, конечно, не класіфікуе, і в прынцыпе для чалавека, які шануе, да, гэтую традыцыю, ну, у гэтым няма ніякага сэнсу на самой справе. А вось у мяне такое пытанне, ці звязаны вось гэты культ камянёў з тым, што вось нейкі камень вялікі, гэта нейкі экстраардынарны аб'ект для Беларусі, таму што у нас не так шмат камянёў, там гораў няма, скалаў няма. Ці можа гэта быць з гэтым звязана? Натуральна, часткова гэта будзе звязана, бо, канешне, той ландшафт, у якім жыве чалавек, ён будзе даваць свой адбітак, тыя ці іншыя з'явы культуры, да, на гаспадарчае жыццё. Гэта ўсё звязана. Да, гораў няма, але камянёў даволі многа, да, з гэтай спадчыны, асабліва апошняга ледавіка. І там той жа згадаць Мядзельскі раён, да прыкладу, да, вось такія звесткі, што завалуненасць зямлі там 70%. Фактычна, як бы 70% тэрыторыі раёна пакрытая камянямі. Можа быць, нам гэта не заўважна, да, але ну, вось у зямлі яны ляжаць. Гэта не абавязкова такія велізарныя, гэта могуць быць дробныя каменьчыкі, але ну, велізарныя, так, все роўна уражвае такая лічба. Камянёў таму многа. І ў гэтым сэнсе тут таксама вельмі цікава, што ёсць вёскі, і там ну, можна ўзгадаць недалёка ад Мінска, да, Крыжоўка, дзе ёсць волас камень. Гэта невялікі камень, там каля метра даўжынёй. Ён невысокі, там можа сантыметраў 50-60. Яго нават можна і не заўважыць, да, калі ты не ведаеш, што гэта ён, але шанаваны менавіта ён. А недалёка нават ад яго можна адшукаць камяні значна большых памераў, але яны не з'яўляюцца святымі, яны з імі няма ніякай не было традыцыі шанавання. Тому, як бы, конечно, да, вось, велізарны камень у любым выпадку будзе прыцягваць цікаўнасць увагу чалавека, але на самой справе гэта не з'яўляецца нейкім вырашальным фактарам. Бо як бы немало такіх прыкладаў, яшчэ раз, што ёсць вёска, ёсць святы камень, ён адносна невялікі, а побач могуць быць велізарныя камяні, але з імі ну, нічога не звязана. Таму тут у традыцыі шанавання што камня, там, што крыніцы, дрэва, галоўным з'яўляецца ну, тое, што навукоўцы называюць сакральным прэцэдэнтам. Гэта тое, як звышнатуральная сіла, як боская сіла, як боская сутнасць праявілася у гэтым месцы. А гэта, ну, Богу, да, вырашаць, дзе праявіцца, дзе не. Ён як бы выбірае па сваіх пэўных прыкметах, як бы чалавеку гэта не зразумець, не патлумачыць, але чалавек гэта можа распазнаць, разгадаць, ну і адсюль, да, ўжо ў далейшым з'яўляюцца вось гэтыя культы камянёў. А яшчэ такое пытанне, вы казалі сакральнасць для месца, а калі камень перамяшчаецца? Узгадаем наш музей валуноў ва ўроччы, куды звозілі гэтыя камяні. Што адбываецца з культам, з каменем, з сакральнасцю, калі камень перамяшчаецца?
пытанне складанае, бо можна да яго ставіцца па-рознаму і ацэньваць гэтую з'яву па-рознаму. Канешне, калі мы глядзім з гледзяшча традыцыйнай культуры, перанос, перавоз святых камянёў ён забаронены. І тут зноў жа вельмі важна, што гэтая забарона ідзе не з боку чалавека, а яна ідзе зноў-такі найперш ад Бога, ад багоў. І это багата такіх гісторый, запісаных у розныя стагоддзі, у тым ліку і ў нашы дні такое запісваецца, што калі камень перамяшчалі, то чалавеку пачыналіся нейкія непрыемнасці, праблемы са здароўем, хтосьці там, упадак гаспадаркі, пажар у доме, хтосьці памірае з сям'і, ці сам гаспадар, хто перанёс, ці хтосьці са сваякоў. Ці там у снах прыходзіць сам камень і загадвае вярнуць назад. І нават вось ўжо можна ўзгадаць цікавы выпадак. Гэта такі адносна недалёка ад Мінска. Будзем такія блізкія прыклады, мы у Мінску зараз знаходзімся. Згадаць недалёка ад Смілавічаў ёсць вёска Верхлес, там вядомая Святая Горка. Это былое крывіцкае свяцілішча, але ў савецкі час на яго вяршыні паўсталі могілкі. А ўсе ранейшыя часы, калі могілкі яшчэ не было, гэта Святая Горка, гэта шанаванае месца, то бок гэтае былое свяцілішча працягвала шанавацца і працягвае ў нашы дні. І там захаваўся каменны ахвярнік. Ён быў разбіты ў савецкі час. Камяні выкарыстовалі для будаўніцтва, і я сам запісваў гэтую гісторыю. І не толькі я, і калегі таксама. І якраз такі згарэў той дом, і гаспадар вярнуў фрагмент гэтага ахвярніка на месца. Дзе іншыя фрагменты мы не ведаем, але гэты фрагмент, які вярнулі, ён захаваўся. Ён дагэтуль шануецца, ён лічыцца следавіком са следком Багародзіцы, але, канешне, там відавочна гэта бачна, што гэта быў такой прастакутнай прамавугольнай формай першапачаткова, з такой чашкай таксама прамавугольнай. Гэта быў ахвярнік. Яго ўжо такая рэінтэрпрэтацыя у якасці следавіка. І ён нават камень страціў свой цэласнасць, але працягвае захоўвае сваю святасць. Таму гэтыя выпадкі, калі камяні кудысьці звозілі, потым вярталі, на гэта не ўплывала. Іншы момант, што пра той жа музей валуноў тут можна многа і спрачацца. Гаворка ідзе пра тое, што, канешне, мы таксама павінны разумець, што бываюць розныя сітуацыі. І той жа музей валуноў вельмі важна, што там не збіралі проста так. Мы хацелі перавезці, мы перавезлі. Туды перавезлі камяні, якія знаходзіліся пад пагрозай страты, знішчэння. Каб іх не перамясцілі, той жа камень дзед з Менскага капішча, яго планавалі проста скінуць ці ў раку, у Свіслач, ці засыпаць у катлаван, калі там ішло будаўніцтва метро, каб яго не перавезлі. І там пра кожны камень можна такую гісторыю, амаль пра кожны, са святых я маю на ўвазе камянёў, якія ў музеі. Пра гэта такую гісторыю можна згадаць. І самае важнае, што не проста так перавозілі, але перад гэтым даследчыкі вывучалі кантэкст, яны фіксавалі традыцыю, месцамі праводзілі раскопкі, каб не страціць гэтую важную інфармацыю. Таму камень можна вярнуць на месца амаль што ў любы час. Была б на гэтая воля і згода. А калі б мы яго страцілі, адпаведна гэтага ўжо б не было. Таму я думаю, што ўсё ж такі і тыя прыклады, які мы ведаем з фальклоры, яны паказваюць, што нават у выпадку перамяшчэння ўсё роўна яго сіла, сакральны статус працягвае захоўвацца і ўспрымацца грамадой. І вы згадалі камень дзед. Гэта, напэўна, усе ведаюць пра камень дзед, Мінскае капішча, знакаміты камень. А якія яшчэ ёсць знакамітыя такія камяні? Знакамітых святых камянёў таксама многа. І, канешне, я хацеў бы ў чарговы раз падкрэсліць велізарную ролю зноў-такі стваральнікаў музея валуноў. Это ініцыятыва акадэміка Гаўрылы Гарэцкага, Радзіма Гарэцкага, гэта ўжо непасрэдна дзейнасць Валерыя Вінакурова, Эрнста Ляўкова, якія не проста прыдумалі гэта стварэнне. Яны фактычна запачаткавалі, аднавілі гэты накірунак даследавання, стварылі, па сутнасці нават, можна так сказаць, накірунак даследаванняў сакральнай геаграфіі. Пачалі з камянёў, потым ужо пайшлі крыніцы і ўсё іншае.
Дзякуючы ім былі адшуканыя многія камяні, пра якія мы ведалі там па крыніцах 19-го, пачатку 20-го стагоддзя, але ў сучаснасці ніхто не ведаў, дзе яны, што там з імі адбываецца, як это выглядае. Яны гэта ўсё зноў жа апісалі, зафіксавалі, стварылі архіў, знайшлі таксама новыя камяні, пра якія навукоўцы не ведалі, да, што яны вось святыя, што з імі звязаная жывая традыцыя пакланення. Таму вось дзякуючы ім, да, мы пра гэта ўсё і ведаем. І тут можна згадаць класічную працу, кнігу 92-го года Эрнста Ляўкова «Маўклівыя сведкі мінуўшчыны». Вось бадай у гэтай кніжцы апісаны ўсе, да, самыя такія значныя, знакавыя святыя камяні ў Беларусі. Тым ліку вось ён упершыню расказаў пра гісторыю Менскага капішча і валуна Дзед, Сцёп камень, вось святы камень каля вёскі Крамянец. Ну і многія іншыя. Як бы ўсё гэта можна ў той жа кніжцы прачытаць. Таму пералічваць, да, не будзем. Іх багата такіх камянёў. Дзякуй. А вось скажыце, калі ласка, ці можна прасачыць, як змянялася шанаванне камянёў з часам? То бок, умоўна кажучы, як шануюцца сёння камяні, ці не шануюцца? Як яны шанаваліся ў мінулым? Бывае па-рознаму і прасачыць можна. Як я ўжо гаварыў, культ камянёў для беларусаў па-ранейшаму актуальны, ён нікуды не знік. Хаця, натуральна, змяніўся час, змяніліся людзі, і, адпаведна, мы можам назіраць некаторыя, скажам так, змяненню самой традыцыі шанавання. Мы можам прасачыць як? Ну, па-першае, ёсць, канешне, апісанне, да, гістарычных крыніц, фальклорных, этнаграфічных крыніц там 19-го стагоддзя, 20-го і сучасныя, да, і параўноўваючы іх, мы можам гэтыя з'явы прасачыць. Па-другое, мы можам адшукаць яшчэ і архіўныя крыніцы, асабліва 19-е стагоддзя, якія апісвалі таксама звычай шанавання той ці іншай народнай святыні. Ну, гэта з пункту гледжання крыніц, так. Але пры гэтым можна, я бы вось што на што хацеў бы звярнуць увагу, у нас на сённяшні дзень назіраецца дастаткова такая багатая палітра праяваў шанавання камянёў, пры гэтым уся гэтая разнастайнасць, яна захоўвае вось такую аснову, аўтэнтычны падмурак. Нават калі гэта ўсё выяўляецца ў нейкіх сучасных формах, часам можа нават і дзіўных, але падмурак, як бы сутнасць па-ранейшаму застаецца. Як бы вось камень, ён выступае як сродак камунікацыі, кантакта, да, з Богам, з багамі, з вышэйшымі сіламі. І вось калі мы гаворым пра сучасны культ камяняў у Беларусі, то мы можам, напрыклад, што прасачыць? Што ёсць, да, пэўныя камяні, якія захавалі аўтэнтычныя звычай шанавання, і як бы ён амаль у нязменным выглядзе існуе. Асабліва гэта гаворка ідзе пра разнастайныя камяні-следавікі, бо менавіта культ следавікоў, ён адзін з самых такіх жывых і інтэграваных у народна-хрысціянскія практыкі, ну і нават афіцыйныя хрысціянскія практыкі. Згадаем, што, уласна, там Жыровіцкі манастыр фактычна у сваім сэрцы, да, алтары мае якраз камень-следавік. Як бы вакол яго гэта святыня і паўстала. Вось, ну гэта першы такі вось група, да. Ёсць таксама цікавая з'ява аўтэнтычных старадаўніх, да, камянёў, якія даўно шануюцца, але па той ці іншай прычыне іх шанаванне было перарвана. І ў нашы дні яно зноў аднаўляецца. Вось той жа прыклад волас камня, гэта такі яркі прыклад. Той жа камень Дзед з Менскага капішча. Да, вось эта традыцыя была перарвана, але зноў у нашы дні яна аднавілася. Ёсць ужо сучасная цікавая ўвогуле з'ява, калі пачынаюць шанавацца камяні, якія ніколі не шанаваліся, якія не мелі такога статусу ў мінулым, але тым не менш вакол іх у сучаснасці склаўся культ камянёў. Ну, можна ўзгадаць такі камень, вёска Старыя Фалічы, Старадарожскі раён, адкапалі ў кар'еры вялікі камень, і там амаль адразу склаўся культ яго шанавання. Ён лічыцца цудадзейным, да яго прыязджаюць, там ахвяраванні, гэта ўсё можна пабачыць. У Аршанскім ёсць таксама раёне такі вялікі камень, вось, і да яго таксама прыходзяць людзі. Ну і гэтак далей. Такія вось цікавыя прыклады. Гэта яшчэ адна такая цікавая катэгорыя. Што яшчэ можна адзначыць, што сучасная традыцыя шанавання камянёў, яна спалучае вось якія, ну, ўжо розныя такія рэлігійна-канфесійныя напластаванні. Гэта і народнае хрысціянства, гэта розныя праявы сучасных паганскіх рухаў. Пры гэтым, зноў жа, мы разумеем, што і паганства гістарычнае, і сучаснае, яно не з'яўляецца аднолькавым, маналітным, ёсць розныя, як бы, кірункі,
І адпаведна зноў-такі вось якраз такі сучасныя паганцы розных кірункаў таксама трошкі па-свойму яны гэтыя камені шануюць. Канешне, тыя, якія з'яўляюцца людзі прыхільнікамі этнічнай, беларускай традыцыі дахрысціянскай, канешне, іх шанаванне мала адрозніваецца ад таго, што як гэта вядома аўтэнтычнай народнай традыцыі, бо яны яе пераймаюць і працягваюць. Але ёсць цалкам і такія новыя практыкі, якія людзі самі там прыдумляюць, практыкуюць. Калі гэта не шкодзіць уласна каменям і навакольнаму асяроддзю, то чаму б і не. І разнастайныя такія сучасныя эзотэрычныя практыкі, зноў жа розных накірункаў, усё гэта мы сёння выразна назіраем. Той жа волас камень можна прыехаць, і ўсё гэта, ў прынцыпе, гэта матэрыяльнае сведчанне гэтаму ўсягу пабачыць. Таму вось гэта цікава, і мы бачым, што зноў жа культ камянёў у гэтым сэнсе ён па-ранейшаму актуальны. І яшчэ такі вось можа быць у завяршэнні гэтага пытання момант, які хацелася падзначыць. Мы ўсе цудоўна разумеем, што вясковае насельніцтва скарачаецца. Ёсць вёскі, якія знікаюць і застаюцца камяні. Канешне, іх культ таксама будзе змяняцца, трансфармавацца. І многія ўжо проста камяні, яны не шануюцца мясцовымі жыхарамі па той прычыне, што мясцовых жыхароў ужо ці няма зусім, ці гэта ўжо дастаткова старыя людзі, якія ўжо фізічна часам бываюць не ў стане дайсці. І цяпер менавіта вось гэтыя, прыезджыя гараджане, яны становяцца вось тым асяроддзем, тым рухавіком, які падхапіў гэтае шанаванне. І каб не вось гэтыя людзі, сцежкі да многіх камянёў бы ўжо даўно зараслі, мы б іх не адшукалі. Тым не менш, гэта такая падтрымка. І гэта таксама адна з формаў трансфармацыі. Бо раней кожная грамада шанавала свой камень. Канешне, былі такія вядомыя святыні, да якіх ладзіліся паломніцтвы з розных тэрыторыях, але пераважна ўсё ж такі свой камень, сваё насельніцтва. Але цяпер мы бачым у нейкім сэнсе складванне такой, можа быць, нават агульнанацыянальнай традыцыі шанавання камянёў. Вось асабліва якраз такі тыя камені, які згадаў Эрнст Ляўкоў у сваёй кніжцы, яны сталі з гэтымі аб'ектамі агульнанацыянальнага шанавання. Людзі чытаюць іх, ведаюць і прыязджаюць з усёй краіны, каб на іх паглядзець, не проста паглядзець, бо гэта не проста турыстычныя вандроўкі, а вядома, што таксама з рэлігійнымі мэтамі. То бок, умоўна кажучы, якая дзяўчына з Мінска, якая не можа выйсці замуж, едзе ў Оршу да невесцінага камня, каб папрасіць пра удалы шлюб. Так, толькі калі мы канкрэтна невесцін камень маем на ўвазе, гэта не Орша, гэта каля Ашмянаў. Вёска Агароднікі. Прабачце. Таму не пераблытайце. Не пераблытайце, едзьце да правільных камянёў. Так. Вось мне ў сувязі з гэтым узнікла яшчэ пытанне. А якія фарматы шанавання каменю ёсць? То бок гэта, як зразумець, што камень шануецца? Там ёсць нейкія ахвярапрынашэнні, ёсць нейкая прастора нейкім чынам абазначана. Як гэта зразумець? Вы ўжо далі адказ на гэтае пытанне. Канешне, перш за ўсё, гэта такія вонкавыя матэрыяльныя праявы традыцыі шанавання. Гэта найперш прысутнасць паднашэнняў. На паверхні самога валуна ці пад ім, побач, гэта звычайна пакідае... І гэтая форма па сутнасці не змяняецца з цягам стагоддзяў. Гэта паднашэнне прадуктаў харчавання, садавіна, гародніна, гэта хлеб, гэта зерне, гэта грошы, манеты, хаця і раней папяровыя грошы таксама ахвяравалі. Гэта кветкі таксама прыносяць. Вось ёсць таксама такая з'ява, як тэкстыльныя аброкі, гэта разнастайныя могуць быць фартушкі, рушнікі, ці проста тканіна, ці нават там нітка, стужка, якая будзе ці вакол камня, ці на дрэве побач з гэтым камнем. Канешне, гэта будзе адразу бачна. Раней так была вядома, што і прастора, яна афармлялася пэўным чынам, як мінімум, вядома, пры існаванні нават раўчыкоў вакол камянёў ці прысутнасць агароджы з этой сакральнай прасторы. На сённяшні момант такіх агароджаў ужо, кажам так, аўтэнтычных мы не пабачым, але сляды паднашэння нам падкажуць, што гэты камень шануецца. І яшчэ адзін момант, многія камяні святыя, яны з'яўляюцца адначасова помнікамі прыроды, рэспубліканскімі ці мясцовага значэння. Некаторыя з іх і традыцыі шанавання увайшлі ў спіс нематэрыяльнай культурнай спадчыны Беларусі, альбо некаторыя камяні непасрэдна з'яўляюцца помнікамі ўжо гісторыка-культурнай спадчыны, матэрыяльнай. І, адпаведна, там будуць стаяць адпаведныя шыльды, якія будуць сведчыць пра статус. І таксама чалавек праз наяўнасць гэтых шыльдаў можа здагадацца, што перад ім. Дзякуй. Гэта сумесная рубрыка, якую я раблю разам з інтэрнэт-гіпермаркетам 21 век бай, дзе расказваю пра розныя цікавосткі з гісторыі Беларусі не толькі. Сёння я раскажу пра гісторыю адной невялікай царквы ў Маларыцкім раёне. Мне крыху сорамна пра гэта
расказаць, таму што я родам з Маларыцкага раёна і гэта царква непадалёк ад маёй радзімы знаходзіцца, але пацікавілася я гісторыяй вось у столькі гадоў, колькі мне ёсць зараз. І аказалася, што гэта вельмі цікава. Сама па сабе царква ў вёсцы Лукава Маларыцкага раёна была пабудавана ў 92 годзе. Здавалася б, што там цікавага, 92 год, наваддзел. Але аказваецца, гэтая царква была адноўлена ў 92 годзе. А да гэтага там была царква 19 стагоддзя, яна была разабраная ў 1962 годзе падчас антырэлігійнай кампаніі. Цікава, што гэтай царкве знаходзіўся вобраз Божай Маці вельмі цікавага фармату. Па ўспамінах вось гэтая Божая Маці была апранутая ў народны строй з вышыўкай, з характэрнымі элементамі і гэтак далей. На жаль, захаваўся фотаздымак гэтага вобразу толькі далёка, які, скажем так, не адлюстроўвае гэты вобраз, але па ўспамінах быў адноўлены, так бы мовіць, такі вобраз, які можна уявіць сабе, які быў гэты вобраз. На жаль, да сённяшняга дня гэты вобраз не захаваўся. Па ўспамінах у 1914 годзе відавочна падчас вайны святар, які на той момант служыў у гэтай царкве, з'ехаў да сябе на радзіну ва ўкраіну ў Ужгарад і забраў гэты вобраз з сабой, і вось з таго часу ён не вярнуўся. Але у кантэксце нашай сённяшняй размовы на сённяшні дзень галоўнай такой святыняй гэтай царквы з'яўляецца, што правільна, камень-следавік са следам Божай Маці. І для мяне асабіста гэта такое маё асабістае адкрыццё, таму што я некалі ў дзяцінстве яшчэ ездзіла з паломніцкім аўтобусам у Пачаеўскую лаўру, якая таксама пабудавана вакол каменя-следавіка са следам Божай Маці, велізарны комплекс з манастыром, з цэрквамі, вельмі цікавы комплекс. А тут, оказывается, можно было не ехать за 400 километров, а сесть на велосипед и приехать літаральна ў суседнюю вёску. Таму, напэўна, павінна быць мараль, але маралі не будзе. Ведайце сваё, шануйце сваё, карыстайцеся промокодам Дягіль21 і кодавым словам і паехалі далей пра святыя камені. Але мы сёння не проста так з вами сустрэліся, мы сустрэліся па нагодзе, не проста увогуле пра камені пагаварыць, а мы сустрэліся з нагоды таго, што ў вас выйшаў артыкул у зборніку «Беларускі фальклор», прысвечаны 2 святым каменям, у якіх нават ёсць імёны – Мар'я і Дем'ян. Што гэта за камені? Дзякуй за ўвагу да гэтага пытання, да гэтага артыкула, бо для мяне гэта важная гісторыя і асабістая, і, канешне, з задавальненнем хочацца пра яе расказаць у тым ліку. Святыя камяні Мар'я і Дем'ян – гэта якраз такі прыклады у пэўным сэнсе хрэстаматыйныя, бо пра іх таксама ў свой час напісаў у сваёй кнізе Эрнст Ляўкоў. Упершыню гэты камень згадаў яшчэ вядомы наш фалькларыст Адам Богданович, бацька Максіма Богдановича, хто не ведае. Ён апісаў у 1893 годзе гэтыя камяні і праз 2 гады выдаў яшчэ раз, толькі там крышку была змененае апісанне. І вось ён выдаў гэтыя звесткі, што ёсць каля вёскі Пярэжар, гэта сучасны Пухавіцкі раён, што стаяць камяні Мар'я і Дем'ян. Адам Богданович згадваў, што каля вёскі Пярэжар Пухавіцкага раёну знаходзяцца святыя камяні Мар'я і Дем'ян, якія шануюцца не толькі мясцовымі жыхарамі, але паломнікі прыязджаюць, прыходзяць з іншых тэрыторый, з іншых губерняў, гэта было часы расійскай імперыі. Прычым паломніцтвы носяць масавы характар, што гэтыя камяні, асабліва Мар'я, асабліва Мар'я шанавалася, што яна дапамагала пазбавіцца ад хваробаў глухім, паралітыкам, храмым,
як бы да Мар'і звярталіся, каб не толькі атрымаць здароўе, увогуле, каб мець плён гаспадарчай дзейнасці. Дзяўчаты звярталіся да Мар'і, каб атрымаць вось гэты свой удалы шлюб, да, мець шчаслівае асабістае, да, сямейнае жыццё, і прыносілі багата ахвяраванняў да гэтых камянёў. Праўда, потым паданоч азначае, што папулярнасць Мар'і падае і як бы так зменшылася. Ну і вось на гэтым усё, да, вось это як бы так кароткая, здавалася б, згадка. Але якраз такі Эрнст Ляўкоў, ён апісвае, што яны былі двойчы ў гэтай вёсцы ў экспедыцыях, ну, ў канцы 80-х, сярэдзіне канцы 80-х гадоў, і знайшлі сведкаў, якія распавялі пра далейшы лёс гэтых камянёў, бо ну, як бы ніхто, все, больш згадак, да, няма, не існуе. Я пераправяраў, калі артыкул пісаў, нават у архіўных крыніцах, якія апісваюць капліцы каля вось у вёсцы Пярэжар, няма ніводнай згадкі пра гэтыя святыя камяні, што, дарэчы, дзіўна, ну, як ёсць. Ну, відаць, все ж такі святар, які гэтыя дакументы вёў, ён палічыў непатрэбным згадваць пра все ж такі вось такі народны, ну, не зусім хрысціянскі культ. Дык вось, Эрнст Ляўкоў і яго калегі, яны зафіксавалі. Ну, па-першае, гэта камяні, іх не было на момант, калі яны, навукоўцы, ўжо прыехалі. І яны пачулі, па-першае, дадатковую апісанне гэтых камянёў, дадатковыя такія дэталі шанавання, што яны стаялі за вёскай на пагорку, які меў назву Прошча, гэты пагорак. Прычым цікава таксама, вось у нас малюецца парны вобраз Мар'я Дзем'ян, што, ну, значит, там побач стаяць, але на самой справе яны стаялі дастаткова далёка адзін ад аднаго. Хаця пры гэтым, як бы, у народнай традыцыі іх звязвалі. Два варыянты падання запісалі пра паходжанне гэтых камянёў, дастаткова тыповае. Адно паданне тыповае, гэта пра тое, што, значыць, Дзем'ян – гэта скамянелы араты, які пачаў араць на Вялікдзень, і за парушэнне вот этой забароны працаваць, ну, у святы дзень ён скамянеў, і Мар'я як скамянелая жонка. Ну, паданне вядомае ў Беларусі. А другое паданне таксама гаворыць пра тое, што Дзем'ян і Мар'я – гэта скамянелыя людзі, але там трошкі іншы кантэкст, вось пра тое, што у часы, калі быў патоп, яны ратаваліся, вось, і яны ўжо ўсё было заліта вадой, яны пабачылі як такую выспу, гэта была вяршыня гэтага пагорка Прошча, яны туды прыбіліся, яны б выратаваліся, да, з умовай як бы не глядзець, да, што адбываецца, але яны паглядзелі, яны скамянелі. І калі ўжо потым вада сышла, то ўжо яны засталіся на гэтым пагорку як камяні. Цікава, што дагэтуль мясцовыя жыхары распавядаюць паданні, што там было велізарнае возера вакол вёскі, і на старых картах, як прынамсі на мапах 18 стагоддзя, бачна, што возера там сапраўды існавала. І як бы гэта захавалася ва ўспамінах жыхароў. Ну і ёсць розныя таксама цікавыя паданні пра гэтую вёску Пярэжар, што ўвогуле яна правалілася пад зямлю, што гэта новая вёска з'явілася, то бок такое, ну, канцэнтрацыя разнастайных паданняў, да, у адной мясцовасці. Што яшчэ згадвалі пра гэтыя святыя камяні, што да іх хадзілі маліцца, ну, зноў такі, асабіста пры пэўнай нагодзе, але была і каляндарная традыцыя, што на пэўныя святы, але найперш на маладзіковыя нядзелі, то бок гэта першая нядзеля пасля таго, як сярпок маладзіка, да, з'яўляецца на небе. І вось лічылася, што менавіта ў гэтую маладзіковую нядзелю камень Мар'я мае, ну, найбольшую сілу, каб вось атрымаць поспех у той справе, да якой звярталіся. Ну і розныя іншыя апісанні. Ну, ўжо можна ці ў Ляўкова кніжцы пачытаць, ці ў маім артыкуле. Але камяні зніклі. Камяні зніклі і распавядаюць гісторыю, як гэта адбывалася ў 1933, тут дакладна не памятаюць. Адзін з мясцовых жыхароў, якога апісвалі як такога актывіста, змагара са старым жыццём, ён дэманстратыўна зваліў гэтыя камяні, пагрузіў на свой воз, правёз праз вёску і скінуў гэтыя камяні на свой двор. У гэты час ён будаваў гаспадарчы склеп і выкарыстаў гэтыя камяні ў будаўніцтве гэтага склепа. І вось калі была экспедыцыя геолагаў, яны знайшлі некалькі чалавек, якія пра гэта распавялі, і адна з бабуляў, яна бачыла сама, што камень Мар'я знаходзіцца ў гэтым склепе. Яна спускалася пазычыць бульбы, і вось якраз гаспадар паказаў, што вось глядзі, у мяне ў сцяне, і раней маліліся, цяпер вось у мяне тут стаіць. Ну і потым, канешне, вось якраз таксама прыклад народнае паданне распавядае, што жыццё гэтага чалавека не склалася. Увогуле ён прадаў гэты дом, з'ехаў, сын скончыў жыццё самагубствам, і ён сам там потым ужо яго сляды знікаюць. Вось, і всё. Як бы дзе гэтыя дзеліся камяні, ніхто не ведае. Ну, да, ну ведаю, што гэты склеп. А дзе гэты склеп, таксама ніхто не ведае. Бо потым неаднаразова як бы мяняліся гаспадары, і на момант, калі ўжо прыехалі геолагі, ніхто не мог сказаць, акрамя гэтай адной бабулі, якая так, ну, прыкладна паказала, ну, што вось у
гэтым двары, дзесьці там, дзе старая груша, вось дзесьці там гэта ўсё закапана. І Ляўкоў у кніжцы, нагадаю, гэта 1992 год, і ён напісаў, дык не праблема выкапаць. Ну, чаму бы не, давайте з археолагамі мы гэта зробім. Але, на жаль, гэта не было зроблена. Ну, зноў-такі, не ведаем, па якіх прычынах. Ну тут на сваёй справе няма ніякага там дзіва ці змовы. Все ж таки работы даследчыкам хапае ва ўсе гады, часы. І ёсць розныя нюансы, это ж не забываемся, гэта прыватны падворак. І просто так нельга прыехаць там нешта шукаць, даследаваць. Ну і вось такая была гісторыя. Вельмі цікавая, за многімі дэталямі, але ўсё, камянёў няма. Дзесьці яны ёсць. І ў гэтым сэнсе гэта гісторыя не унікальна ў тым плане, што мы ведаем, што многія камяні ў савецкі час былі альбо знішчаны, там узарваныя, разбітыя, скінутыя ў рэкі, балоты, закапаныя. І як бы да нашых дзён, як бы, ну, все, вось яны зніклі. Мы толькі ва ўспамінах. І я памятаю, што я ўпершыню прачытаў, падкрэслю, ўпершыню прачытаў, бо я да гэтай кніжкі звяртаюся ледзьве там некалькі разоў на там месяц, да? Хаця ўжо здавалася, ты вывучыў, зноў жа маўклівыя сведкі мінушчыны. І ў першы раз я прачытаў якраз, калі вучыўся на гістарычным факультэце, 2007 год, і чытаю гэтую гісторыю, яна ўразіла, думаю, і так сам падумаў, чаму не адкапаць, не адшукаць? Ну, нібыта ж зразумела, недалёка ад Мінска, гэта вёска Пярэжа, як бы трэба з'ездзіць. І вось гэтае трэба з'ездзіць таксама у мяне расцягнулася яшчэ на значную колькасць гадоў. І ўрэшце рэшт, такі прыйшоў момант, калі мяне проста аднойчы цюкнула так бы па галаве, што за слова трэба адказваць, да, як бы ты хацеў, едзь, шукай. І вось у красавіку ўжо 2024 года мы, як бы, вось я запрасіў Тацяну Васільевну Володіну паехаць вось якраз у гэтую вёску з мэтай, як бы, адшукаць сляды гэтага валуна, ну і ў цэлым там пазапісваць, можа, што цікавага. Мы прыехалі, якраз карысталіся вось гэтай пазнакай Ляўкова. Дзякуй яму вялікі, без яго мы гэта згубілі б назаўсёды. Вось, і атрымалася так, пагаварыць з гаспадарамі гэтага двара. Вялікі дзякуй, гаспадарыня Наталья, вось, што нас пусцілі, все расказалі, паказалі, але ніхто не ведаў. Усе ведалі, што гэтыя камяні былі, дзесьці яны там закапаны, а дзе закапаныя канкрэтна, ці ўвогуле там няма. Пры гэтым, што цікава, адбылася такая паказальная трансфармацыя гісторыі, што вось гэта дэманстратыўнае разбурэнне святыні ператварылася ў выратаванне. І ўжо гэта гісторыя гучыць трошкі па-іншаму. Таксама трэба значыць, што акрамя таго, што былі вось гэтыя скінутыя камяні святыя, былі дзве капліцы разбураныя. Была царква, была уніяцкая, потым праваслаўная святога Мікалая. Царква была разбурана. Больш за тое, разбурылі нават старыя могілкі. І ў 30-е гады праз дарогу стварылі новыя могілкі. Бо фактычна гэты стары свет рэальна там проста вось разбурылі. І гісторыя была такая, што нібыта вось гэты апошні святар, калі ішло разбурэнне, ён вырашыў выратаваць гэтыя святыя камяні, і ён іх закапаў, схаваў. Вось это так цяпер вось мясцовыя жыхары распавядаюць гэтую гісторыю. Гэта цікавая трансфармацыя у тым ліку. Што зноў-такі паказвае, напэўна, на тое, што для людзей вось гэтыя камяні гэта, ну, важная святыня. То нават у думках няма, што гэта маглі там вандалы, да, там разбурыць. Хаця на самой справе, конечно, так, это было ўсё ж такі разбурэнне. І зноў жа, дзякуючы лёсу, дзякуючы геолагам і вось наводцы Эрнста Ляўкова атрымалася, ну, пыталіся, ну, там былі нейкія склепы, былі, паказваюць, не адпавядае тым апісанням. А потым высвятляецца, што гэта адносна нядаўна, да, быў створаны. І вось Ляўкоў яшчэ згадаў, што там была старая груша па ўспамінах бабулі. А тут няма ніякай грушы, нічога. Да? І ўжо так апошняе пытанне, а у вас тут груша была старая? Была. І вось паказалі, дзе яна была, і там супадае вось гэты пагорачак, все як бы падыходзіць. Ну і рэшце-рэшт мы атрымалі дазвол шукаць. Ну, зноў жа, проста капаць, на якой глыбіні. Гэта амаль нерэальная задача. Дзякуй сучасным тэхналогіям атрымалася знайсці спецыялістаў з радарам, якія здзейснілі ў траўні 24 года геаразведку. Словы, сведчанні, да, вось мясцовых жыхароў, які запісаў Ляўкоў, цалкам спраўдзіліся. Мы знайшлі гэты склеп. Дакладна, вось этой квадратнай формы, вось ён там. На глыбіні ўсё, як бы радар паказаў. Праз 10 там месяц, крыху менш, мы зрабілі такую пробную шурфоўку, і мы сапраўды знайшлі вугал, лінію сцен, якія ўтвараюць вугал.
Все, стала зразумела, сапраўды мы знайшлі тое, што шукалі. І ўжо 14 верасня, вось, такі дзякуй усім, хто дапамагаў, да, склікалі такую невялікую талаку і раскапалі гэты былы гаспадарчы склеп. Канешне, спадзяваліся адшукаць Мар'ю і Дем'ян, але была, канешне, такая праблема, як пазнаць. Фотаздымкаў няма. Апісанне вельмі умоўнае. Прыблізныя памеры, крыху больш за метр, там таўшчыня 20-30 сантиметраў, шэры колер, там яшчэ некалькі прыкметаў, да якіх я дайду. І ўсё, як пазнаць. І мы цалкам расчысцілі вось гэты склеп. Добра, што ён быў не дужа вялікі, да, што хаця больш за 2 метры глыбіня. І першая нечаканасць, у сцяне трычыць каменны крыж. Пра якога ніхто не згадваў. Мы яго дастаем, і ён разбіты каменны крыж, на ім захавалася дата 1740 год, дата кірылічная, і выява крыжа і літар. Але прачытаць, ось акрамя даты, все, там вельмі такое пашкоджанне моцнае. Далей пачынаем. Яшчэ нейкі такі камушак, які мы падумалі спачатку, што таксама, што гэта Мар'я, вось яна каля метра, ўсё падыходзіць. І гэта яшчэ адзін, але ўжо цэлы каменны крыж. Просто ён быў іншым бокам мураваны, ўжо надпіс па-польску, 1792 год, пахаванне Леона Крывашчокага, прычым у гэтай вёсцы Пярэжа Крывашчокі дагэтуль жывуць. І потым яшчэ трэці каменны крыж разбіты, таксама з ўжо польскамоўным надпісам пашкоджаным. І вось 3 каменных крыжы, 2 разбітых, 1 цэлы. Паднялі. Цікава. То бок, відаць, што таксама вось гэты чалавек, які будаваў склеп, відаць... дарэчы, вось гэты зноў жа дом, дзе быў склеп, ён там літаральна пару дзесяткаў метраў ад месца, дзе стаяла царква былая. І відаць, там была уніяцкая, і калі разбуралі царкву, відаць, разбурылі гэтыя могілкі, і вось гэтыя крыжы ён выкарыстаў таксама як будаўнічы матэрыял. І вось гэта была таксама нечаканая знаходка, каменныя крыжы 18 стагоддзя, якія мы знайшлі. І далі задача Дем'ян і Мар'я, так, як адшукаць. Аказалася таксама дастаткова проста. Справа ў тым, што сцены з гэтага склепа, яны былі складзены, там верхнія шэрагі гэта цэгла, а ўсё астатняе гэта камяні дастаткова аднолькавыя, адносна некаторыя больш, некаторыя менш, але акруглыя такога ржовага граніта. Тыповая, той, што на палях у нас багата. Але па апісаннях мы ведаем, што Мар'я гэта зноў-такі камень крыху больш за метр, шэрага колеру, не граніт ружовы, шэрага колеру, трошкі такі пляскаты 20-30 сантиметраў, ён невялікі. І чаму Мар'я? І Богданович пісаў, што Мар'і называюць таму, што там ёсць нейкія невялікія ўзвышэнні, якія народ успрымае за жаночыя грудзі. Таму і Мар'я. А Ляўкоў, дарэчы, запісаў цікава, што нібыта па ўспамінах мясцовых жыхароў там яшчэ быў нейкі каменная карыца, як ахвярнік, куды кідалі манеты. Вось. І калі мы пачалі, проста зноў жа, каб было таксама зразумела, і каб не было пытання, і памылкі не можа быць. Мы разабралі цалкам гэты склеп, кожны камень. Таму, все, тут варыянтаў больш няма. І мы, калі, знайшлі ўжо Мар'ю, тут усе пытанні адпалі. Вось гэты каля метра, такой жа таўшчыні, шэры колер, это адзін з немногіх камянёў шэрага колеру, які там увогуле быў. З невялікімі сапраўды, там ёсць усе верхняй частцы, такое як узвышэнне, акругленькае, так, і гэта можна прыняць. А ў ніжняй частцы ёсць невялікае паглыбленне ў самім камні, куды магла быць этая вадзічка збірацца, і куды можна там кідаць манеткі. Яно падобна на тое. І зноў жа, яшчэ раз падкрэслю, па памерах, па апісаннях толькі адзін камень ён трапляў пад гэтае апісанне. Але, на вялікі жаль, Мар'я была разбіта, як і тыя ж каменныя крыжы. Некалькі фрагментаў адсутнічалі, і гэта бачна, што камень пачаткова быў трошкі больш высокі, і часткі страчаны. І гэтых частак не было там. Ўжо паставілі. І сам камень, ён быў разбіты, проста што трымаўся на гэтай рошчыне з іншымі камянямі. Адпаведна, калі мы камень ужо паднялі, ён, на жаль, па гэтых лініях расколаў ён разваліўся.
Але зноў-такі на гэтым гісторыя не скончылася, так, ужо забегаючы наперад, зноў жа дзякуючы падтрымцы шэрагу людзей, да, там, пра якіх згадваю у сваім артыкуле, таксама атрымалася зрабіць рэстаўрацыю камня, яго, па сутнасці, вось рэстаўратары сабралі, як бы, спецыяльныя, скажем так, сродкі, да, як гэта робіцца. І, як бы, цэласнасць Мар'і была адноўлена. Дзям'ян, тут можа быць крыху больш пытанняў, але зноў-такі я лічу, што ўсё ж такі мы Дзям'яна таксама знайшлі, бо толькі адзін камень сярод усіх іншых, ён таксама як бы вылучаўся нейкай такой не акруглай формы, а больш выцягнутай, каля там 80 сантыметраў, калі не памыляюся. І было апісанне, што ён так трошкі нагадваў як чалавек, які ўзяўся ў бокі. І форма самага валуна, да, вось гэтага, яна дазваляе так, намаляваць такую фігуру, як вось нібыта такой абрыс чалавека. Гэты камень быў цэлы. З ім усё ў парадку. І вось гэтая гісторыя, да, яна завяршылася з аднаго боку, можа быць, не з аднаго боку, яна завяршылася паспяхова. І ў гэтым сэнсе гэта, напэўна, такі першы прыклад у нашай гісторыі сучаснай, калі атрымалася адшукаць вось гэтыя святыя камяні, якія былі знішчаныя, да, ці схаваныя ў савецкі час. Бо згадак такіх многа, але вось вельмі мала такіх канкрэтных указанняў, дзе шукаць. І вось дзякуючы людзям, падтрымцы, збегу абставінаў, там, можа быць, вышэйшай дапамогі, гэтыя камяні вось якраз такі з падзем'я яны пабачылі белы свет. Цяпер гэта гісторыя таксама працягваецца, бо ёсць такі пэўны ажыятаж. Усе мясцовыя жыхары пра гэта ведаюць, яны сачылі за гэтымі пошукамі. І ў пэўным сэнсе, я пакуль не скажу, дзе знаходзіцца гэты камень, але ось ідзе зараз работа, ён будзе вернуты, скажем так, грамадзе. Фактычна там і знаходзіцца, але не скажу канкрэтна пакуль што дзе. Вось. І спадзяемся, што ўсё ж такі ўжо ў гэтым весну ці ўлетку ўжо, скажам, усе ахвотныя змогуць пабачыць і Мар'ю, і Дзям'яна. Там ёсць, канешне, свае пэўныя нюансы, звязаны з тым, што так, камень быў разбіты, таму там трэба спецыфічныя падыходы да таго, каб яго выстаўляць. Вось, як бы, да шанавання. І тут важны момант, гэта не музейны экспанат. Людзі зацікаўлены ў тым, каб святыня засталася там, гатовыя даглядаць, і мы ўжо, як бы, магу адзначыць, што заўважныя прыкметы аднаўлення фактычна традыцыі шанавання. Ужо з'явіліся пэўныя такія новыя гісторыі, якія ўжо расказваюць пра, не той каб цуды, але такія пазітыўныя здарэнні, якія здарыліся пасля таго, як Мар'я пабачыла белы свет. І яна, як бы, таксама дапамагае ўжо, у тых там ці іншых сітуацыях людзям. Вось, то там, калі летом быў моцны град, які пабіў там навакольныя вёскі, гэтую вёску град не біў, напрыклад. І такіх пару гісторый ёсць. Так што вось зноў жа гэта такое яркае сведчанне, што камяні святыя, яны шануюцца, да, і будуць шанавацца ў розныя гады. Неверагодная гісторыя. Просто фантастыка. Я лічу гэта, просто супер гісторыя. Калі каму цікава, а я думаю, што цікава, спасылка на артыкул будзе ў апісанні, можна пачытаць падрабязней і сачыце за навінамі, калі можна будзе прыехаць паглядзець на гэты камень у спадара Зміцера на старонцы, я думаю, будзе аб'ява нейкая. Безумоўна. Таксама спасылка на яе будзе ў апісанні, заходзьце, падпісвайцеся. І я са свайго боку таксама у сябе нешта таксама размяшчу, зраблю рэпост, таксама падпісвайцеся. Гэта вельмі цікавая гісторыя. Я вельмі рада, што сапраўды нейкая збег абставінаў, Божая воля нейкая дазволіла сапраўды вось вярнуць, пакуль што не вярнуць на сваё месца, але вярнуць на свет вось гэтыя сакральныя аб'екты. Гэта вельмі цікава. У нас яшчэ ёсць пытанні падпісчыкаў. Пытанні падпісчыкаў, яны ўжо больш такія агульныя. Магчыма, мы не на ўсе зможам адказаць падрабязна, але, прынамсі, абазначу. 3 пытанні ад інстаграм-юзера Юрась Палачанін. Таксама госць нашага падкасту, пасылка будзе ў апісанні. Пытанне пра барысавыя камяні. Якая, на вашу думку, галоўная функцыя барысавых камянёў? Ці карэктна іх суадносіць з чортавымі камянямі альбо камянямі-шаўцамі-краўцамі, пра які мы тут сёння узгадавалі ўжо? І ў чым функцыянальнае адрозненне рагвалодага камня ад камня Расціслава ў Смаленску? Пытанне зразумелае, і сапраўды 3 пытанні такія звязаныя паміж сабой. Пачнем. Якая функцыя барысавых камянёў? Тут я б сказаў, што галоўная функцыя – гэта малітоўны зварот.
Але з якой нагоды, навошта, тут уже, канешне, ёсць розныя версіі. Ну, як бы такая папулярная версія, што гэтыя надпісы, гэты зварот з'явіўся пасля неўраджаю і голаду. Вось, і як бы князь Барыс, да, звяртаўся ўжо па Божых дапамогу у гэтых такіх экстрэмальных выпадках. Вось, ну, гэта адна з версій. Але ў любым выпадку, да, вось гэтая формула «Господи, помази рабу свайму» гэта тыповая такая раннесярэднявечная малітоўная формула, якая сустракаецца не толькі вось на гэтых барысавых камянях, яна сустракаецца там на сценах, надпісах, на храмаў там 12 стагоддзя і так далей. І зноў жа вось тут можна правесці паралелі з надпісамі ў храмах. Бо гэта таксама адна з формаў малітоўнага звароту ў святым месцы. І такі прамы, вечны, да, зварот да Бога. Пакуль стаіць храм, пакуль стаіць гэты камень, гэты зварот, ён будзе існаваць. Таму вось гэта галоўная задача. Гэта зварот, гэта просьба. Мы не ведаем нагоду, можам толькі здагадвацца. Але в сутнасці гэта як бы не змяняе. Тут далей іншы цікавы проста момант, што гэтае зноў-такі пытанне, да, можна падзяліць на некалькі ўзроўняў. Першая функцыя, гэта якую ўжо, скажам так, надаваў ці сам князь Барыс, да, ці тыя, хто рабіў па яго загадзе, ну і іншыя людзі, які, ну, мы ведаем, што не ўсе камяні наўпрост звязаны з князем Барысам, гэта такое ўжо абагульненая назва шэрагу падобных камянёў. Але гэтыя камяні, відаць, я, ну, асабіста ў гэтым перакананы, да, у тым, што яны мелі святы статус яшчэ да таго, як былі нанесены гэтыя надпісы. Бо тут тая ж самая аналогія. Гэты надпісы на сцене храма рабілі таму, што гэта храм. Ды гэтак жа і тут. Менавіта на гэтым камні высякалі крыж і гэты малітоўны зварот, таму што гэты камень меў, відаць, высокі святы статус. І іншае пытанне, вось, якую функцыю гэты камень выконваў да моманта, пакуль ён не, скажем так, атрымаў гэты надпіс. Я не лічу, што гэта проста нейкае такое, як асвяцілі камень у рамках хрысціянізацыі. Мне падаецца, гэта не ў гэтым справа. Гэта менавіта вось зварот на нейкай значнай святыні, каб узмацніць вось гэтую просьбу, да, пра дапамогу. І вот тут пераходзім у іншае якраз ужо пытанне. Ці карэктна барысавыя камяні далічваць да чортавых ці там краўцоў-шаўцоў. Тут нельга гаварыць абагульнена, бо ў кожнага валуна свая гісторыя, свая сакральная традыцыя і свае паданні. Ну, наколькі, калі не памыляюся, там пра той жа вось Барысаў камень, ну, з этой катэгорыі каля вёскі Вялікі Гарадзец, да, пра яго існавала паданне, што гэта быў кравец Сцяпан, які скамянеў. Вось, але пра іншыя камяні такіх паданняў, напрыклад, няма. Таму, канешне, нельга іх аўтаматычна ў чортавы, а пра чортавы камянёў, ну, вось гэта трэба кожнае паданне разбіраць асобна. Яны не будуць у нейкай такой адной катэгорыі. У кожнага з іх свая перадгісторыя, якая абумовіла тое, што быў нанесены гэты надпіс. І трэцяе пытанне, адрозненне паміж каменем Рахвалода і Расціслава. Розніца ёсць. Калі мы глядзім на Рахвалодавы камень, які калісьці быў каля вёскі Дятлава-Аршанскі раён, калі, ну, па-сучаснаму будзем глядзець падзеле адміністрацыйным, то гэты камень таксама ён, ну, такі тыповы, як і барысавы. Гэта тая ж самая па сутнасці формула «Господи, помази рабу свайму». Гэта зноў жа зварот. Але калі мы паглядзім на камень Расціслава, які цяпер у Смаленскім музеі захоўваецца, Расціслав Мсціславіч, то мы пабачым там іншы надпіс. І не толькі надпіс, там графічная выява іншая. Рахвалодаў камень гэта тыповы крыж Галгофа і малітоўны зварот. Камень Расціслава гэта прыватны князькі знак і надпіс абсалютна свецкага характару, што Цівун, Сцяпан паставіў вось гэты знак, да, князя Расціслава. Это такое, ну, відавочнае свецкае нават дзяржаўнае дзеянне. Расціслаў, так, ён вядомы ў гісторыі тым, што ён такі стваральнік, ён там упарадкоўваў сваю землю, тэрыторыю, і відаць, гэта нейкае такое сведчанне з гэтай дзейнасці па ўпарадкаванні зямель, уладанняў. І в прынцыпе, лічыцца, што вось гэты камень Расціслава гэта межавы камень, да, які пазначаў тэрыторыю валодання князя асабіста, бо яго там асабісты знак. А камень Рахвалода ўсё ж такі ён мае рэлігійную сімволіку і вось гэты малітоўны зварот. І таму яны ў гэтым сэнсе яны адрозніваюцца. Дзякуй. Пытанне з тэлеграм ад Станіслава Прыдыбайла. Калі шанавалі камяні,
ці ўдзельнічала піва ў гэтых шанаваннях? Мы дакладна пра гэта не ведаем, але можам здагадвацца, што ўдзельнічалі. Бо гэты звычай узлівання, гэта вельмі архаічны індаеўрапейскі звычай, вядомы таксама і ў нас. А мы ведаем пазнейшыя фальклорныя прыклады, што на камяні лілі гарэлку, мёд, віно, малако. Таму піва, хутчэй за ўсё, таксама магло выкарыстоўвацца для такіх мэтаў, проста што гэта не зафіксавана. Ну і як бы слядоў яго таксама немагчыма. Ну да, сляды гэта не прасачыць. Пытанне ад юзера з Telegram Kate the Cat. Ці ёсць у навукоўцаў сведчанні, што пры абрадзе шанавання камянёў на нашых землях прыносілі крывавую ахвяру жывёлы, птушкі ці нават людзі? Пытанне папулярнае. Да, все чакаюць, што камяні гэта ахвярнікі, значит, там прыносілі ахвяры. Ну, ахвяры маглі тэарэтычна прыносіць, але не ўся ахвяра, яна будзе абавязкова крывавай. Зноў-такі згаданыя ўзліванні напоямі, гэта пакіданне прадуктаў харчавання, да, вось грошы, кветкі і так далей, гэта таксама ахвяраванне. Сведчанняў прамых пра тое, што прыносілі менавіта ахвяру жывёл, птушак, а тым больш людзей, прамых няма. Ёсць казкі, ёсць пэўныя паданні, якія звязваюць, там, сюжэты гавораць пра тое, што на камне там маглі гатаваць там барана ці казла. Там ёсць казкі, дзе згадваецца, што камень мазалі крывёй чалавека, і камень ператвараўся ў чалавека назад. Скамянелы камень такім чынам вяртаўся, чалавек вяртаўся ў свой пачатковы выгляд. Але гэта ўсё ускоснае звесткі. У цэлым тут таксама ёсць даўняя спрэчка, што лічыць ахвяраваннем. Бо часткай любой традыцыйнага святкавання абраду гэта была сумесная трапеза. Трапеза сумесная грамады і з багамі, з Богам. Яны падзялялі гэтую трапезу. Таму часам, у Беларусі такіх знаходак няма, але той жа Літве, каля камянёў шанаваных там знаходзяць кераміку, і ў нас кераміку знаходзяць. Ёсць там агнішчы, косткі, і тут пытанне гэта там, скажем так, рэзалі кагосьці, да, там, альбо гэта проста рэшткі вось гэтай рытуальнай трапезы святочнай, якая адбывалася. Гэта як можна параўнаць з пазнейшымі звычаямі, калі косткі з велікоднага стала, іх не выкідвалі, іх закопвалі на ростанях, на палетках. І тут магло быць нешта падобнае. Таму так косткі часам знаходзяць, але яны таксама тут не будуць сведчыць пра ахвяраванне. Мне падаецца, што хутчэй за ўсё на гэтых святых камянях можа быць за нейкім выключэннем асобных. Увогуле такой практыкі крываахвярапрынашэнняў не існавала. Дзякуй. Наступнае пытанне ад таго ж юзера, мы пра гэта трошкі казалі, але паўторымся. Як зразумець, што той ці іншы камень мае сакральнае значэнне для продкаў альбо для сучаснікаў? Да, мы згадвалі пра тое, што вось як цяпер, калі чалавек ідзе, ён бачыць камень, як ён можа дагадацца, што ён шануецца сёння. Да? Але можна гэта пытанне трошкі і ў іншым ракурсе паглядзець. Мы не ведаем, да? Ёсць многа камянёў, якія згадваюцца як святыя ў 19 стагоддзі, але яны невядомыя на сённяшні дзень. Яны страчаныя. Яны можуць там у лесе ляжаць, але мы пра гэта не ведаем. І тут, можа быць, пытанне больш цікавіла менавіта, як адшукаць вось такія невядомыя. На самой справе гэта вельмі складана, бо калі няма прамога сведчання мясцовых жыхароў, да, якія будуць гаварыць, што гэтыя камяні маюць назву, што з гэтым камнем звязана нейкае паданне, што да гэтых камянёў хадзілі там маліцца, святкаваць, там гэтак далей, то в прынцыпе здагадацца амаль што і немагчыма. Толькі вось якраз прамое сведчанне людзей, якія могуць пра гэта расказаць. Так, ёсць пэўныя камяні, канешне, на якіх можна пабачыць высечаныя нейкія знакі, следкі, таму гэта ўсё зноў жа візуальны агляд. Толькі можа падказаць, што калі там нешта такое знойдзецца і прыроднай формы ці ўжо штучнай, то так, гэта таксама можа сведчыць пра тое, што камень меў святы статус. Дзякуй. Юзер Бражнік. Самая незвычайная легенда павязана з такімі камянямі. Вось гэтае пытанне для мяне стала складаным. Так? Бо давайте такая, якая вам больш усё падабаецца? Мне ўсе падабаюцца легенды і паданні пра камяні, і я на самой справе ніколі не разважаў гэтай катэгорыі, што мяне тут у гэтым сэнсе здзівіла. Бо на самой справе, і мы ўжо так трошкі зноў вяртаемся да пачатку размовы, ёсць немала паданняў, яны тыповыя. Яны характэрныя для пэўнай катэгорыі камянёў, для пэўнага арэала. І каб сказаць там выключна, што вось гэта унікальнае паданне, гэта вельмі складана. Аналагі можна адшукаць. Але мяне, калі ўжо, так скажам, хутчэй даваць не столькі пра само паданне, а можа быць пра самі камяні,
Мяне вельмі, канешне, уразіў і дагэтуль уражвае вось гэты камень, пра які зноў жа я даведаўся з кніжкі Рассталякова. Это богавы, божы камень, ці святы камень яго называюць, каля вёскі Таль, Ператок Любанскага раёна. Гэта невялічкі камень, але ён унікальны па сваім выглядзе. Ён увесь у адтулінах, дзірачках. Прычым частка з іх прыроднага паходжання, частку прасвідравалі людзі. Камень шануецца дагэтуль. Всё там жывая традыцыя шанавання, таксама на маладзіковыя нядзелі да яго прыходзяць. Але ён здзіўляе вось гэтымі дзірачкамі, да? І там ёсць звычай, што набіралі ваду на вось этой маладзіковую нядзелю, прыходзілі, лілі ў адну туліну, а вада выцякала з іншай. То бок там унутры гэтага камня каналы ідуць. І я сам там, калі першы раз туды трапіў, зноў-такі ў Любанскім раёне, там ёсць такі святая крыніца, калодзеж, набралі там вады, прыехалі да гэтага камня, залілі, калі ты сам гэта ўбачыў, як гэта адбываецца, то гэта, канешне, вельмі здзіўляе, вельмі ўражвае. І паводле мясцовай традыцыі, калі ваду, можна было браць любую ваду з калодзежа, калі ты яе праліў і сабраў, калі яна выйшла з іншай адтуліны, то вось гэта якраз вада набывае такі гаючая незвычайную ўласцівасць. Вось гэты камень сам па сабе вельмі ўразіў. Дзякуй. У сувязі з гэтым пытанне ад Стаса. Ці ёсць нейкія сувязі з іншымі сакральнымі аб'ектамі, тыпу камень-крыніца, возера, гара і гэтак далей? Такія комплексы існуюць і дагэтуль мінулым. Ёсць комплексы камень-крыніца, асабліва, дарэчы, камень-крыніца — это характэрна следавік і крыніца. Вось это такая тыповая з'ява, бо зноў жа тут ёсць гэтая сувязь. Практыка, калі набіралі ваду ў крыніцы, і налівалі ў гэтыя слядкі, і потым ужо забіралі са слядкоў, ці пілі, ці абмазвалі хворыя часткі цела, і гэта было. Але ёсць больш складаныя комплексы. Пагорак, камень, крыніца. Дрэва святое, дуб, крыніца, камень. Таму так, яны ёсць, яны згадваюцца, яны ў літаратуры, там тое ж, напрыклад, сакральная геаграфія Беларусі, кніжку можна паглядзець, там пра гэта будзе гаворка. Ці кніжку культава-гістарычныя камені Беларусі, 2 выданні былі. Таму там можна пра гэта прачытаць, але гэтая тэма цікавая, дарэчы, можна і далей распрацоўваць. Бо менавіта вось такі комплексны падыход, яго згадалі, але не распрацоўвалі надалей. Таму яны ёсць. То бок гэта перспектыўная тэма для даследавання. Безумоўна. Цудоўна. Другое пытанне ад яго ж. Ці ёсць нейкія сувязі паміж чортавым камянём у адным рэгіёне і чортавым камянём у іншым рэгіёне? Альбо гэта чыста такія лакальныя з'явы? Сувязь такая ёсць. Прынамсі, даследчыкі лічаць так, што яна ёсць. Бо, чаму так? Бо мы бачым, я ўжо пра гэта згадаваў, калі браць арэал чортавых камянёў, крацоў-шаўцоў, Беларусь, Літва, Латвія, па сутнасці гэта адзіны арэал. І ён больш-менш супадае з археалагічнымі культурамі жалезнага веку, штрыхаванай керамікі. І зноў жа ёсць такое навуковае меркаванне, што гэта якраз такі спадчына вось гэтага насельніцтва, носьбітаў вось гэтай археалагічнай культуры, якое захавалася. Бо гэта балцкая традыцыя, якая яна дажыла. Бо ў межах гэтага рэгіёна тыповыя паданні, ўсё з імі звязанае. Але ёсць чортавы камяні не толькі, я ўжо таксама пра гэта гаварыў, на абшарах Еўропы, ў Расіі, і гэта сустракаецца. Таму гэта таксама адна з такіх еўрапейскіх, пэўна, універсаліяў. То бок гэта больш такі не сувязь культу канкрэтнага каменя з іншым чортавым, умоўна кажучы, камень, а гэта больш такі агульная культурная з'ява. Калі мы гаворым пра чортавы камень, напрыклад, у Германіі і ў Беларусі, то тут хутчэй будуць нейкія такія механізмы агульнакультурныя і, можа, нават трошкі познехрысціянскія. Але мы ўсё ж такі, калі гаворым пра прывязкі канкрэтнага тыпу паданняў, канкрэтных дзеянняў, якія адбываліся, то тут мы ўжо можам прысачыць пэўную ўсё ж такі этнакультурную прывязку да пэўных рэгіёнаў. Хаця тыя ж камені, крацоў, шаўцы таксама вядомы ў еўрапейскіх краінах. І проста што тут праблема ў тым, што мы дагэтуль, што еўрапейскія даследчыкі ўсё ж такі не спрабавалі гэта ўсё неяк так паглядзець у агульнай карціне. Это было б цікава. І апошняе пытанне ад Стаса. Ці ёсць магчымасць рэканструяваць першапачатковы культ гэтых камянёў, там самы старажытны пласт? Я думаю, што гэта немагчыма. Тут момант такі, калі мы гаворым пра дзеянні, якія адбываліся, то есть праблема ў чым? Няма крыніц, так, каб пра гэта сказаць. Адпаведна, на чым рэканструяваць, невядома. Але з іншага боку, набор магчымых дзеянняў, калі мы параўноўваем то, што мы ведаем, допустим, з 19 стагоддзя і сучасныя запісы, яны амаль аднолькавыя.
каля камянёў маліліся, прыходзілі на святы, спявалі, палілі вогнішчы, адбываліся трапезы на камянях, каля камянёў маліліся і пакідалі свае аброкі, там тэкстыльныя ці грашовыя, ці там прадуктамі харчавання. У гэтым сэнсе яно ўсё аднолькава. Формы, праўда, будуць змяняцца, іншы посуд, там іншыя тканіны, да, уже там саматканую рэдка сустрэнеш, але там крамная тканіна, крамная стужка. Але, ну, прыкладна так яно і было. Але, да, як бы такая архітэктоніка, афармленне сакральнай прасторы, конечно, напэўна, адрознівалася. Да? Але мы можам толькі здагадвацца, бо нават тое, што ведаем па 19 стагоддзі і там 20-м, ужо адрозніваецца ад таго, што мы можам там пабачыць сёння. Таму, конечно, такі першапачатковы выгляд, ну, ніяк мы. Але агулам вось гэтае такое нейкі набор пэўных дзеянняў, якія захоўваюцца, як яшчэ раз я уже пра гэта гаварыў, мы бачым розныя нейкія такія рэлігійна-канфесійныя кірункі сучаснай Беларусі, якія спавядаюць вось гэты культ камянёў, якія здзяйсняюць паломніцтва да гэтых камянёў. Яны як бы розныя, яны, здаецца, нават вонкава адрозніваюцца, але дзеяныя яны робяць тое ж самае. Да? Яны звяртаюцца да сваіх багоў у гэтым месцы з тымі ж самымі просьбамі пра здароўе, пра сябе, пра блізкіх, дабрабыт, пра дзяцей. Ну, ўсё аднолькавае. На гэтай пазітыўнай ноце пажадаем нашим слухачам дабрабыту, здароўя для іх блізкіх, каб прыходзілі да камянёў толькі з падзякай і толькі не з нагоды нейкай бяды, а толькі з нагоды нейкай радасці. Дзякуй вялікі за вельмі цікавы расповед. Дзякуй вялікі за запрашэнне і всім всяго добрага. Спасылкі усе будуць у апісанні. Калі ласка, подписывайтеся на сацыяльныя сеткі спадара Зміцера. Калі ласка, подписывайтеся на сацыяльныя сеткі падкасту. Там я публікую розныя цікавосткі, анонсы і гэтак далей. І да новых сустрэч. Пакуль.